Прийти так, як нового дня святло, кличем прийти, нехай буде радость. Духа Святого Твого, прийти ми Тебе чекаєм. Прийти так, як нового дня святло, кличем прийти, і нехай буде радость. Духа Святого Твого, прийти ми Тебе чекаєм. Прийти так, як нового дня святло, кличем прийти, і нехай буде радость. Духа Святого Твого, Ти прийди, Дух Святий. Освяти, Дух Святий. Ти прийди, Дух Святий. Освяти, Дух Святий. Прийти ми Тебе чекаєм. Прийти так, як нового дня святло, кличем прийти, і нехай буде радость. Духа Святого Твого, прийти ми Тебе чекаєм. Прийти так, як нового дня святло, кличем прийти, і нехай буде радость. Духа Святого Твого, прийти ми Тебе чекаєм. Прийти так, як нового дня святло, кличем прийти, і нехай буде радость. Духа Святого Твого.
У імя Отца і Сина і Духа Святого, Пан з вами. Дорогие браты и сестры, збираемся ў гэтую нядзелю, каб святкаваць уваскрашэнне Езуса Христа, Яго перамогу. Ён наш збаўца, і Яму хочам аддаць чэсць, пашану і хвалу ў гэты дзень. Вітаем сёння ў нашай парафіі таксама брата Александра, які давучаецца да нас у гэтай малітве. А молюся я за усю нашу парафію, аддаю Богу вас, прашу аб благаслаўленні, прашу таксама за ўсіх памерлых нашых парафіянаў аб жыцці вечным. На пачатку гэтай святой імшы будзем акроплены свечанай вадою. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую ваду, якой мы будзем акроплены на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаны таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якую мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Твоей ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне праз Хрыста, Пана нашага. Сносить спев хвалы, хвала Сыну Божьему. Тебе хор анёлов сносит спев хвалы, хвала Сыну Божьему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хвала и честь, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хвала и честь. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую хрыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амен. Хвала на вышынях Богу, а на землі покой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сядеш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу
Помолимся. Усемогутный Боже, вершиня усялякой досконалости, наполни наше сердце любовью до Тебе и допоможи нам узрастать у побожности, подтримай ласкаво заховай у нас усё доброе. Праз Пана нашего Езуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Второзаконня. Моисей промовив до народа, кажучи: «Цяпер, Ізраїль, слухай постанови і закони, які я вучу вас виконувати, каб жили ви і увайшли, і отримали у спадщину землю, якую дає вам Пан, Бог айцов ваших. Нічого не додавайте до того, що я наказую вам, і нічого не одимайся ад гэтага. Заховуйте заповеди Пана Бога вашего, якія я наказую вам. Заховуйте і виконуйте їх, бо гэта мудрость ваша і розум ваш перед вашима народов, якія, калі пачуюць усе пастановы гэтыя, так скажуць. Толькі гэты народ мудры і разумны, ён вялікі народ. Ці ждеш іншы народ, вялікі, каб ягоныя багі былі так блізка, як блізкі ёсць Пан, Бог наш, калі б мы не паклікалі Яго. Ці ждеш іншы вялікі народ, які б меў гэтыя справядлівыя пастановы і законы, як увесь закон гэты, што я сёння даю вам. Гэта Слово Божие. Поступає беззаконно і здійсняє справедливость, і говорить правду у серці своїм, хто язиком своїм не обмовляє. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі, хто не чинить ближньому своєму зла, не узводить поклеп на свого сусіда, хто з погардою глядить на злого, але хвалить тих, хто боїться Пана. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі, хто сребро своє не дає на лихвярство і не приймає подкупу супроть невинного, хто так чинить, не похиснется ніколи. Пане, хто може жить у Твоїм шатрі. Читання послання святого апостола Якуба. Браты мои умилованные, усялякое дарование доброе и усялякі досконалы дар
паходзіць звыш ад Айца святла, у якога няма зменлівасці або ценю змены. Пастанавіўшы, нарадзіў нас Айцец словам праўды, каб мы былі пэўным пачаткам ягоных стварэнняў. Прыміце з пакораю пасеянае ў вас слова, якое можа збавіць вашыя душы. Будзьце ж выканаўцамі слова, а не толькі слухачамі, якія падманваюць саміх сябе. Чыстая і беззаганная пабожнасць перад Богам і Айцом – гэта тое, каб наведаць сірот і ўдоваў у нядолі іхняй і захоўваць сябе незаплемянелым светам. Гэта Слова Божае. Постановивши, народил нас Отец словом правды, каб мы были певним початком Его створения. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. У той час сышліся разам да Езуса фарысеі і некаторыя з кніжнікаў, якія прыйшлі з Єрусаліма. І ўбачылі, што некаторыя вучні ягоныя елі хлеб нячыстымі, гэта значыць неабмытымі рукамі. Фарысеі ж і ўсе юдэі, трымаючыся традыцыі старэйшых, не ядуць, пакуль старанна не памыюць рук. І, вярнуўшыся з рынку, не ядуць, пакуль не абмыюцца. Ёсць яшчэ шмат таго, чаго прынята трымацца: абмыцця кубкаў, і збаноў, і місаў, і лавак. Тады пытаюцца ў яго фарысеі-кніжнікі: чаму вучні твае не трымаюцца традыцыі старэйшых, але ядуць хлеб нячыстымі рукамі? Ён адказаў ім: добра прарочыў Ісая наконт вас, крывадушных, як напісана: народ гэты шануе мяне вуснамі, а сэрцы іх далёка ад мяне. Але марна пакланяюцца мне, навучаючы вучэнню чалавечых запаведзяў. Бо вы пакінулі запаведь Божию, а трымаецеся чалавечай традыцыі. Потым зноў паклікаў народ і сказаў яму: слухайце мяне ўсе і разумейце. Няма нічога, што магло б, уваходзячы звонку ў чалавека, зрабіць яго нячыстым. Але тое робіць чалавека нячыстым, што выходзіць з яго. Бо знутры, з чалавечага сэрца выходзяць благія думкі, распуста, крадзеж, забойствы, зайздрасць, чужалоўства, сквапнасць, зласлівасць, падступнасць, бессаромнасць, блюзнерства, пыха, глупства. Усё гэта зло знутры выходзіць і робіць чалавека нячыстым. Гэта слова Пана. Браты і сёстры, на пачатку восені гэтага навучальнага года, можам сказаць, ужо пачынаецца гэты час працы, час вучобы, скончыліся збольшага ўжо адпачынкі, але яшчэ цешымся гэтым цяплом гэтых восеньскіх днём. І сёння Касцёл дае нам слова, якое кажа пра закон, пра Божае права, пра Божыя наказы.
І варта сёння можа таксама ў святле гэтага слова вось зрабіць сабе гэты рахунак сумлення, як я стаўлюся да закона Божага, як я адношуся да гэтага Божага права. У першым чытанні сёння чуем, што Маісей вось прамаўляе да народу, кажучы, прамаўляе ад імя Бога і кажа такія словы, што вось Бог дае вам гэтыя запаведзі, каб вы іх выконвалі, каб вы іх жылі. Але ў гэтых запаведзях нічога не дадавайце і нічога не адымайце. Вось можам па-рознаму да гэтых Божых запаведзяў ставіцца, да гэтага Божага закону падыходзіць, і вельмі часта ўспрымаем яго як нешта тое, што з'яўляецца трошку такою памехай у нашым жыцці, вось перашкодай да пэўнай такой свабоды, да пэўнай такой вось менавіта, як бы сказалі, вот не было б гэтых вось такіх наказаў, але ёсць жа такія вось усялякія забароны, наказы, калі не пойдзеш у касцёл у нядзелю без паважнай прычыны, гэта грэх цяжкі. Вось няможна есці гэтае мяса, няможна вось там пайсці грашыць так, як грашаць, напрыклад, нашыя суседзі, нічога сабе жывуць. І вось як гэта так, што гэты Божы закон нас так абмяжоўвае? Чаму вось нам нельга, а ім гэта рабіць можна? І ведаеце, гэта, канешне, вось такая, калі такі погляд будзе ў нас на гэтыя законы, на Божае гэтае права, то нам будзе папросту немагчыма, не скажу, што вельмі цяжка, але увогуле немагчыма гэтыя Божыя запаведзі выканаць. Ніколі іх не выканаем. Таму, калі мы будзем мець вось менавіта такі падыход. Вельмі важна, каб мы таксама паглядзелі, вось навошта Бог дае чалавеку гэты закон, навошта Бог дае чалавеку гэтыя Божыя прыказанні, гэтыя правілы, тое, гэта рабі, а гэтага не рабі. Навошта так адбываецца? У першую чаргу таму, што Бог вось любіць чалавека і хоча яго зберагчы, хоча яму паказаць, што не, вось гэта цябе можа забіць, гэта табе не будзе служыць дабру, гэта давядзе цябе да граху, вось у гэта не ўваходзь, у гэта не ўвазь. Ведаеце, такі вось прыклад таго, як можам ісці і дваяка паглядзець на сітуацыю, калі бачым вось дзяцей у дзіцячым садку, якія гуляюць дзесьці на вуліцы за такім плотным плотам. Вось. А з аднаго боку можам паглядзець, якія бедныя дзеці сядзяць за гэтай рашоткай, а з другого боку паглядзім, што вось, што было, калі б не было гэтага плоту, так? Не было б гэтага забору, яны б вылезлі па ўсім горадзе. Ні адна выхавацельніца б за імі не даляцела за гэтымі карапузамі. Гэты плот, як бы, можна сказаць, што ён абмяжоўвае іх свабоду, а можна сказаць аб тым, што ён іх бароніць ад небяспечнасці, ад таго, што вось ёсць на тым свет, які іх можа у гэтым узросце ім небяспечны. І вось так сапраўды гэты падыход да нашага такога выканання Божых запаведзяў, Божага закону, ён павінен быць вось менавіта ў такім значэнні, што гэты закон нас захоўвае. Бог кажа табе, як маленькаму дзіцяці, бацькі кажуць, што не засоўвай гэтыя пальцы вось у разетку, бо там табе папросту так шандарахне, што будзе вельмі больна, бо гэта табе небяспечна. Бо гэта пагражае твайму жыццю. І так сапраўды вось гэтыя запаведзі, калі мы іх пачнём выконваць у гэтым духу любові, вось у той разуменні таго, што Бог дае нам не каб абмежаваць, а таму, што нас любіць, то гэтыя запаведзі не будуць для нас такім цяжарам, то яны не будуць для нас чымсьці такім вось менавіта складаным, а нам будзе нават лёгка ў іх жыць. І сёння вось яшчэ ў гэтым Евангеліі, якое мы чулі, ёсць вельмі важны такі момант, калі Христос вось выкарыстоўвае пэўную такую, скажем так, не правакацыю, але вось гэтыя нападкі вось фарысеяў, тых, якія дасканала ведалі закон, якія дасканала вось ведалі святое Пісанне, і стараліся ў сваім жыцці выконваць усе прадпісанні гэтага закону. Стараліся так, што нават перабольшвалі. І гэта ёсць вось такая, ведаеце, у чалавеку такая схільнасць да часамі вось такога перабольшвання, дадавання чагосьці, так? Габрэі так доўга вось праз увесь стары запавет так доўга
стараліся зберагчы гэты закон Божы, што нават часамі вось сапраўды пачалі дадаваць такія свае правілы, свае прадпісанні, якія не былі вось такім, не былі з гэтых законага Божага, не былі вось менавіта запаведзямі, але пачалі мець такую вартасць, такое вялікае значэнне, таксама як вось якая-небудзь запаведь Божая. Ну, вось тут гэты прыклад з абмыццём рук. Гаворка не ідзе пра, ведаеце, вось пра якіясьці правіла, безумоўна, гігіены. Гаворка ідзе пра чыстасць альбо нячыстасць у сэнсе рытуальным. Калі хтосьці вось з габрэяў так дакранаўся, напрыклад, да таго, што належала язычніку, да таго, што належала вось тым людзям, якія не прыналежалі да народу Божага, ён ужо на сябе як бы гэтую нячыстасць, ну, папросту вось сцягваў. Ён як бы ўжо сам станавіўся такім нячыстым у гэтым значэнні, што не мог маліцца, што не мог уваходзіць у святыню, не мог вось выканаць гэты культ рэлігійны. Значыць, ён быў адлучаны ад Бога, значыць, таксама вось рабіўся такім нячыстым для ўсяго іншага народу. І вось у гэтым Евангелі, калі мы сёння чытаем і чуем, што яны, гэтыя вучні, не абмылі рукі, і фарысеі ім пра гэта кажуць, што чаму твае вучні не абмываюць рук, яны вось у такім значэнні таксама ставяць гэтых вучняў Езуса, што яны нячыстыя. Як ты можаш з гэтымі нячыстымі людзьмі, якія не могуць маліцца, якія знаходзяцца далёка ад Бога, як ты можаш з імі ўвогуле быць? Няма такой вось запаведзі пра гэтае абмыццё рук. Гэты абавязак, ён быў вось такім культуральным, гэты абавязак быў больш такой традыцыі, як яны самі кажуць, старэйшых. І не было такім вось абмываннем рук, як мы там абмываем, правда, а гэты рытуал выглядаў так, што яны вось збіралі гэтыя 5 пальцаў разам, чыталі гэтую малітву і кропілі толькі некалькі кропелек вады на гэтую руку, і вось гэта было такое абмыццё, такое рытуальнае ў гэтым значэнні. І сёння вось Христос таксама кажа, звяртае нашу ўвагу, каб мы вось яшчэ раз ачысцілі гэты падыход у святле Божага Слова да закону, да Божага права. Ці не робім мы выпадкова вось такіх традыцый, з такіх вось перабольшванняў, часамі, ведаеце, часамі нешта такое суперсвятое, супер нешта важнае. Я гэта вельмі моцна дасведчваю падчас, напрыклад, пахаванняў. Калісьці гэта было звязана неяк падчас шлюбу, да, што людзі вось прыдумывалі такія розныя там абрады, без якога не будзе шчасця ў гэтай сям'і, калі там маладыя там не зробяць тое ці іншае. А цяпер гэта вось вельмі моцна неяк бачна ў абрадах пахаванняў, бо кажуць, што вось калі гэта не пакласці, калі вось гэтым там не прысыпаць, калі гэтую рэч вось той ці пакрывалам накрыць, у адным рэгіёне накрываюць, у другім не накрываюць. У адным рэгіёне кажуць Беларусі, што трэба вось так класці нагамі ўперад, нагамі назад, як мы вынесем з гэтай хаты. Усе гэтыя вось такія незначныя традыцыі робяцца чымсьці вельмі значным. І вось звяртаю заўсёды ўвагу, кажу, неважна, як вы зробіце тую ці іншую дробязь у гэтым абрадзе пахавання, у гэтай вашай традыцыі, з якой вы прыехалі, з якога рэгіёну Беларусі. Так? Але важна ў тым, вось менавіта, што вы ці будзеце вы зараз маліцца за гэтага памеру. Бо неважна, колькі будзе кветак, там, нават, хоць не люблю вельмі гэтыя штучныя клеткі пластыкавыя, гэтыя вянкі таксама, але нават не важна, ці яны пластыкавыя, ці не пластыкавыя, але важна ў гэты момант вось малітва за вашага памерлага чалавека. Таксама можа быць іншы прыклад, калі вось людзі, з якіх там сустракаем падчас наведвання ці якогасьці візіту, ці ўвогуле папросту дзесьці так сустракаю ў іх дома, яны кажуць, а вось ведаеце, вось у мяне вот тут ляжыць гэтая вербачка, альбо вось у мяне вадзічка свянцоная, там, з Буцвава, альбо вось я абавязкова, як еду ў Буцваў, то там спавядаюся. А калі вось пытаешся гэтага чалавека, ці ходзіць ён у касцёл кожную нядзелю, то аказваецца, што не, вось ён у Буцваве затое выбраў вадзічкі і там схадзіў да споведзі, бо так трэба, бо такая традыцыя склалася, бо так нам казала бабуля, бо так ёсць ужо ў нашай традыцыі.
І вось сёння пра гэтыя традыцыі таксама Христос кажа вам, што вось не перабольшвайце з гэтым. Не рабіце з гэтай традыцыі таго, што з'яўляецца такім цяжарам, які ў Евангеліі кажам, што ніхто не можа знесці гэтага. Ніхто не можа вось гэта вытрымаць. І ведаеце, яшчэ такім вось важным момантам у гэтым усім з'яўляецца, каб наш падыход вось да традыцыі яшчэ, ведаеце, з такой думкай, учора таксама вось і на мяне натхніла, што габрэі вельмі моцна чаму вось гэтую традыцыю вялі, што так баяліся, каб нешта не прынесці ад гэтых язычнікаў. Вось гэтую нячыстасць, гэтую заразу, гэтае ўсё вось такое, як яны лічылі, што тое, што іх робіць нячыстымі, тое, што можа іх нейкім чынам аддаліць ад Бога, тое, што ім забароніць маліцца Богу, да? І вось калі мы так кажу зараз, што яны перабольшвалі, то мне здаецца, што мы нават пра гэта ўвогуле і не задумваемся. Вось пра нашу такую чыстасць, рэлігійнасць, ну вось у такім значэнні, так, рытуальным нам. Што мы ўвогуле нічога не баімся, што мы ад язычнікаў можам нешта вось менавіта ўзяць, нешта прынесці, і штосьці можа нас таксама ад Бога вось адвучыць, што можа нам перашкаджаць маліцца да Бога. Можа нам таксама вельмі трэба такога духа мудрасці і разумнасці, каб мы таксама аб гэтым задумаліся, ці ўвогуле, ці штосьці можа нам перашкодзіць, той звычай не ведаю, тое прывычкі, тое, чым жывуць язычнікі, чым жывуць гэтыя людзі, якія не прызнаюць Хрыста, якія не вераць яго, якія не могуць сказаць, што ён іх збаўца, што ён сэнс іхнага жыцця. Можа, нам таксама трэба быць хаця б не такімі перабольшанымі вось фарысеямі, якіх пазней называе крывадушнікамі Христос, але нам патрэбна таксама ў гэтым нейкая такая чувасць, нам патрэбна, можа, таксама у гэтым кірунку вось зрабіць таксама сабе такі яшчэ адзін рахунак сумлення. Сённяшняе слова кажа нам пра вось гэты закон, пра яго выкананне, пра гэтае слово, якім Бог звяртаецца да нас, каб мы сапраўды гэты закон не баяліся яго, не адчувалі гэты закон як цяжар, як тое, што нас змушае, прымушае, як тое, што нас вось нейкім чынам можа папросту вось так прыгнабіць да гэтай зямлі, тое, што мы не сцянем ніколі, каб мы не ўскладалі таксама сабе вось такіх іншых якіхсьці цяжараў і гэтых труднасцяў, звязаных з Божым наказам, з Божым правам, з Божымі запаведзямі. Але каб сапраўды мы гэтыя запаведзі Божыя выконвалі у духу любові, бо адчувалі тое, што Бог гэта любячы Айцец, які даў нам гэтыя запаведзі, які даў нам гэтыя прыказанні для таго, каб мы былі шчаслівыя, для таго, каб мы змаглі вось сапраўды дайсці да гэтага жыцця вечнага. Бо Ён нас любіць, бо гэта вось адзіная любоў, гэта адзіны матыў, чаму гэтыя запаведзі, чаму гэтыя прыказанні існуюць у свеце. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, стаўся чалавек, укрыжаваны таксама за нас. Сядзіць права Отца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых.
праз Єзуса Христа, який з'являється для нас дорогой, правдой и життем, узнесем до Бога наши покорные молитвы. Молимся за святы касцёл, каб, ідучы за Езусам Христом, Ён з непахісною верою вытрываў усе выпрабаванні. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за духавенства, каб сваю мудрасць яно чэрпала з крыніцы Божага Слова. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за тых, хто не выконвае Божых запаведзяў, каб яны ўбачылі ў іх дабрыню, клопат і любоў нябеснага Айца. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за людзей, якія пакутуюць ад п'янства, каб яны знайшлі ў сабе сілы для пераадолення сваёй слабасці. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся аб Божым благословенні, апецы Маці Божай, а таксама аб шчаслівай аперацыі і дары выздараўлення для Тэрэзы Макей. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся аб Божым благословенні, апецы Маці Божай, дары здароўя для Паўла і Рэгіны, якія знаходзяцца ў складанай і цяжкай жыццёвай сітуацыі, а таксама аб патрэбных ласках і асабліва ласцы здароўя для Ганны. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за няверуючых людзей, каб Христус, якога яны яшчэ не прынялі ў сваё сэрца, перамяніў іх жыццё. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся аб жыцці вечным для памерлых Альдоны і Яніны. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. молимся за нас, сабраных на гэтай Эўхарыстыі, каб мы заўсёды шукалі Божую волю і ўмелі яе выконваць. Цябе просім, Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, Ты постоянно наполняешь нас своими дарами. Учини, каб праз пазнанне Твоей добрыні навучыліся любіць Цябе праз Христа, Пана нашага. Єсу, дай сили вяті, дай царя. Єсу, дай сили вяті, дай царя. Каб окунувся я у його криниці. Єсу, дай сили вяті, дай царя неб. Єсу, дай сили вяті, дай царя неб. Каб окунувся я у його криниці. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Боже наш Ойче, праз моц святої ахвяри, одари нас Твоєю лаской, каб у нас сповнилася справа збавлення, яка здійсняється у найсвятейшем сакраменті, праз Христа, Пана нашого. Пан з вами. Угору серця. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна
каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Твая бязмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёй Божою моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці, і такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Хрыста. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы давучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, госанна Мессия, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, святым Юзефам, яе браннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала.
праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который у небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога. Дай ласкаво супокою дни наши, допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слово, і будзе здаровы. Якая вялікая дабрыня Твая, Пане, якую Ты захаваў для тых, хто баіцца Цябе.
ти тут, в серці моїм, тільки в тебе я знаходжу кожний день гэта дар твой, прагну прославлять Тебе, Єсу, Єсу, прославляю Тебе. Єсу, Єсу, прославляю Тебе. Молімся. Боже, дякуємо Табе за прыняты з Твайго стола еўхарыстычны пасівак. Учыні просім, каб гэты святы сакрамент умацаваў нас у любові і заахвоціў да служэння Табе праз учынкі любові да бліжніх. Праз Хрыста, Пана нашага. Присядьте ще, послухаємо об'яви. На пачатку хочу сказаць слова ўдзячнасці ўсім тым, хто прыбіраў у касцёле. Таксама дзякую вам за кожную ахвяру, за дапамогу. Дзякуй за неабыякавасць да нашага кляштара, парафіі, нашага касцёла. На гэтым тыдні будзем успамінаць у аўторак святога Грыгорыя Вялікага, папу і доктара касцёла. Запрашаем асабліва ў гэтым годзе наведаць наш адноўлены касцёл у Хохлаве, і будуць такія большыя урачыстасці таксама ў гэтым годзе. Ужо у наступную нядзелю, 8 верасня, святая імша у 11:30 распачнём святкаванне гэтых урачыстасцей у гонар Найсвяцейшага імя Марыі. Гэта таксама 8 верасня, марыйнае свята нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі. Калісьці тытул таксама гэтага касцёла, там была пэўная блытаніца. Узначаліць святую імшу, прамовіць казанне ў гэты дзень у Хохлаве ў 11:30, 8 верасня, ксёндз Генрых Кучынскі, таксама, які шмат працаваў у Хохлаўскай парафіі. 15 верасня у нядзелю, гэта ўжо праз 2 нядзелі, будзе о 14 гадзіне святая імша, якую узначаюць ксёндз біскуп Юрый Касабуцкі. Падчас урачыстасці біскуп Юры прывядзе цырымонію перапахавання парышкаў-фундатараў святыні, гэтых вось костак, якія забралі з новых перазахаронім у дастойным месцы, і прысвяцім таксама касцёл нанова Найсвяцейшаму імя Марыі. Жадаючых паехаць на гэтую урачыстасць, як і 8, так і 15 верасня, просім записывацца, хто б хацеў бы, можна звяртацца ў нашу парафіяльную краму, там ёсць карткі, на якіх можна запісацца, і калі будзе такая патрэба, таксама арганізуем у гэтай справе аўтобус. Яшчэ раз нагадваем, што для тых, хто жадае запісаць сваё дзіця на падрыхтоўку да першай святой камуніі, у закрыстыі знаходзяцца карткі, на якой трэба пакінуць свае дадзеныя, і з пытаннямі, якія адносна катэхізацыі нашых дзяцей, калі ласка, звяртайцеся да нашых сясцёр, яны ўсё патлумачаць, калі, як і што далей будзем рабіць. І таксама ў хуткім часе распачнуцца падрыхтоўка да сакраментаў споведзі, Еўхарыстыі, такая невялічкая школа веры, якую сестра Кацярына вядзе таксама для дарослых, бо можа хтосьці забыўся, як прымаць гэтыя сакраменты, як спавядацца, хтосьці, можа, гэта быў сакраменты вельмі даўно, таму таксама заахвочваем вось у закрыстыі
запісацца на гэтую падрыхтоўку. І праўдападобна заняткі вось ужо распачнуцца ад кастрычніка. Яшчэ раз звяртаем увагу, што вось адбываецца гэты рамонт нашых сходаў, галоўнага ўваходу, і яшчэ вось праз гэты тыдзень мы зможам карыстацца, пакуль што працаўнікі, якія працуюць тут, нашы работнікі, не прыехалі. Дзякуй вам ужо за гэтыя ўсе ахвяраванні, якія складаеце ў гэтай справе, у гэтай таксама вось інтэнцыі. Просім вас аб малітве і таксама аб матэрыяльнай падтрымкі, бо гэты вось рамонт гэтых сходаў, гэтага галоўнага ўваходу досыць каштоўны. Заахвочваем наведаць нашу парафіяльную краму, дзе можна набыць календары на 2025 год, розную рэлігійную літаратуру і іншыя рэчы. Яшчэ таксама пры выхадзе з касцёла з'явіўся вось такі абразік, слуга Божы Андрэй Цікота, святар, мучанік. І вельмі цікавая вось гісторыя, бо гэта першы пробашч парафіі святога Казіміра ў Маладзечні, а ён мае вось гэты тытул слуга Божы, касцёл дае гэты тытул тым людзям, якіх вось ён хоча зрабіць благаслаўлёнымі. Гэта значыць, што трывае такая спецыяльная працэдура ў касцёле, і таму зараз можна ўжо маліцца праз заступніцтва вось гэтага слугі Божага, так, прасіць патрэбных ласках у такім прыватным парадку. Калі ласка, пры выхадзе з касцёла, вось трэба, каб у нас ужо тут будзе свой святы, Маладзечна, вось менавіта тут. Запазнайцеся з гэтай гісторыяй, можна ўзяць сабе вось гэты абразік гэтага слугі Божая ксяндза Андрэя. Яшчэ адна аб'ява, што 8 верасня таксама звязана з гэтым, ёсць такі звычай, ёсць такі абрад благаслаўлення зерня на сяўбу, і таксама можна наступным тыдні, вось, калі хтосьці меў бы гэтае зерне на сяўбу, таксама можна будзе яго прынесці благаславіць. Будзем благаслаўляць у Хохвава, ну, але вось таксама і тут, калі хтосьці меў бы, то таксама звярніцеся тады да братоў святароў. Усім жадаю плённага перажывання гэтага тыдня, і хай Божае благаслаўленне нам усім сёння спадарожнічае. Таксама сёння пасля святой імшы о 12 гадзіне будзе яшчэ раз святкаванне тут, каля нашай капліцы, распачацця новага навучальнага і катэхетычнага году. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Святы архангеле Міхалі, беражы нас у змаганні. Якія в нас у душах снують по світі. Бога вічного прославляють, вузли має, голос звучно співає.